Вітаю! Ви глядите штотыднёвы выпуск навін палка Каліноўскага. Мінамётныя разлікі батальёна Літвін разам з разлікам 100Б працавалі на поўдні Украіны. На тым жа накірунку сапёры працягваюць размінаванне дэакупіраваных тэрыторый. Падчас адной з задач два сапёры атрымалі паранення. На дадзены момант іх жыццю нічога не пагражае. Выведка і мінамётны разлік батальёна Літвін працягваў працаваць разам з палкавым БПЛА імя Мікіты Краўцова. ВРы ўвесь час знаходзіліся на пазіцыях і кантралявалі свой адрэзак фронта. Таксама ВРы палкавога БПЛА выконвалі выведку пазіцый ворага і займаліся пошукам тэхнікі акупанта. На мінулым тыдні пілоты падраздзялення выканалі першы баявы вылет новага крыла, пра якое мы распавядалі раней. Выведка была праведзена паспяхова, па яе выніках будзе праводзіцца далейшая праца па карэктыроўцы артылерыі. Рэпартаж і відэа першай баявой задачы крыла ў хуткім часе з'явіцца ва ўсіх афіцыйных сетках палка. ВРы батальёна «Волод» працягваюць выконваць задачы ў Бахмуце. Працуюць мінамётныя разлікі, аэравыведка, ПТРК і штурмавое падраздзяленне батальёна. Падчас выканання баявой задачы адзін з ВРаў атрымаў параненне. Матарызаванае падраздзяленне палка Каліноўскага працягвае пошук, транспарціроўку і ремонт тэхнікі акупанта, якая потым ставіцца на ўзбраенне палка. Медрота палка Каліноўскага працуе на некалькіх накірунках фронту. Вядзецца актыўная падтрымка батальёна «Волод», мінамётчыкаў і сапёраў батальёна Літвін. Страт на мінулым тыдні ў палку Каліноўскага няма. У палка з'явіліся рахункі, сродкі з якіх ідуць толькі на медыцынскія патрэбы. Усю інфармацыю наконт гэтага распавядзе камандзір медроты палка Каліноўскага з пазыўным «Север». Полк Костуся Калиновского совместно с Фондом медицинской солидарности объявляет об открытии сборов на медицинские нужды. Первые деньги, которые вы пожертвуете нам, будут потрачены на аппарат искусственной вентиляции легких, который необходим для эвакуации тяжелых раненых, которым нужны экстренные оперативные вмешательства. Все деньги, которые вы будете жертвовать, будут тратиться только на медицину, и раз в квартал будет предоставлен полный отчет о наших затратах. Отвечать за это буду лично я, Махамед Анастасія, она же Север. Дякую за увагу і до сустрэчы ў наступны панядзелак. Жыве Беларусь! Слава Украіне!